Добре. Ой. Ой. Добре. Ой. А де ж мій голос? Де ж мій гучний голос? Пригожий гучний голос. Добре. Ой. Ой, не, что ж это такое? Не, так справа не пойдет. Так справа не пойдет. Доброго ранку усім! Лесик до справи по організації вашої цудовної раниці готовий. І почнемо ми... Ой, а де гэта Кася? Почну без яе, покрыўдзіцца. Кася! Кася, ты где? Не отгукается? А гэта что значит? А гэта значит, что Кася проспала. Ну и вот что теперь робить? Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Лесик. Привітанне, Настя. Як справы? Паколькі я добра выспалася, я адчуваю себе выдатна. І настрой у мяне цудоўны. Так што ўсім раю добра высыпацца. Что? Нешта згубіла ці забылася? Так, згубіла. Нашу Касю. Чому яе няма з намі? Да яна проспала. Проспала? Ага. Значит, учора поздно спать пошла. Кто проспал? Ну, кто проспал? Да я давно тут. Вас еще не было. Кася? Я. Кася. Ну, починайте. Что? Что? Вітаться со мной. Привітання, Касечка. Доброго ранку, сябровка. Салют. Кася, а что у тебя с голосом? Навошта тобі стільки таблеток? Я хворею. И буду лечиться таблетками. Якими? Ой, я ще не вирішила. Зараз почну з колером визначатися. Вибачай, дороженькая, але... Настя, ти що робиш? Забираю тебе таблетки. Запомни раз и назавжди. Таблетки детям чапать нельга. Ніколі і ні за що. А коли я хворею? А коли хвореешь, треба до врача звертаться. Толькі ўрач можа прызначыць лячэнне. Правильно, Лесик. Вельмі добра, што ты гэта разумееш. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, ніколі не чапайце лекі. Нават не дакранайцеся да іх. А что мне со своим цудоўным голосом робить? Як яго аднавіць? Мне ж разбавляць трэба. Спяваць. І вершы прыгожа чытаць. І сапраўды. О, придумал! Настя, а давай ты знойдешь таблетки для Каси. Не, яшчэ раз не. Я ж не ўрач, ды ўвогуле. Я пакуль не дарослая. И что тады рабіць? Я прапаную Касі папіць цёплай гарбаткі. Я упэўнена, табе абавязкова стане лепей. І яшчэ мультыплікацыйная тэрапія дапаможа. Ну, добра. Давайте мне горбатку, тепленькую и солоденькую, и мультик. Попробую так лечиться. Доставайте з вышак сані, хай да сцежкі праціраць і па белым акіяне здаўж поперак гуляць. Здаецца, вывучыла на выдатна. Цяпер магу і з вамі пагуляць. Мы малюем. І што, адарвацца не можаце? Не. І што ж вы такое малюеце? Я малюю свой портрет. Ого, малайчына. Добра атрымліваецца. А ты, Лесечек, што малюеш? А я малюю картину для Дзядулі Мороза. Ён прыйдзе да мяне з падарункам і ўбачыць падаруначак для сябе. Здорово? Что? Что ты, Лесик, сказал? Ты малюешь картину для Дзядулі Мороза? Ну так. Это моя ідэя. Я хотела гэта рабіць. А чаму ты тады малюеш аўтапартрэт? Так, чаму?
забылася, что хотела намалевать. И почала малевать портрет. А ты скористался моей идеей. Я не ведал, что ты задумала. Значит, ты мне не сапраўдны сябр. Кася, а вось я с тобой не згодная. Адкуль Лесик мог даведацца, што і як ты хотела намаляваць? Ему пришла думка намаляваць картину Деду Морозу. Ён і пачаў її реалізоўваць. А трэба было мне сказать. А ты не пыталася. Давайте не будем сварыцца і крычаць. Гэта вельмі непрыгожа. А намаляваць картину Деду Морозу, Кася, табе ніхто не забараняе. Скончыш маляваць аўтапартрэт, бярыся за новую работу. Лесик, а ты не будешь супраць? Не, наадварот. Дзядулі Морозу будзе прыемна не один подарунок атрымаць, а два. И правда. Так, аўтапартрэт я пазней скончу. Зараз жа бяруся за... Пачакай, Касечка. Давай мы зараз мультфільм паглядзім. Яго дзеткі, напэўна, уже давно чакаюць. А у мяне пытанне. Да каго? Да гледачоў. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы будете рыхтаваць падарункі для дзядулі Мороза? Напишите нам, якія. Так, и яшчэ напишите, что за подарунки вы от Дедули Мороза чакаете. Нам вельмі цікава про гэта даведацца. Наши адресы ранейшыя. Поштовый 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. И электронный доброранок ТВ @gmail.com. Ну а зараз мультфільм. Лесик, а что это такое ты принес? Гэта не Лесик, гэта я прынесла. Хочу вам показать один цікавы вопыт. А, гэта як звычайная пластиковая бутелька можа шарик надзьмуць. А вы что, такі вопыт уже проводили? Проводили. А я так хотела вас здзівіць. Издзіўляй! Мне гэты вопыт вельмі спадабаўся у мінулы раз. І я з задавальненнем здзіўлюся яшчэ раз. Ну добра, тады глядзіце. У бутэльцы воцат, а ў шарик я раней усыпала 3 лыжкі соды. И надела шарик на бутыльку. Правильно, Лесик. И теперь, каб на ваших вачах бутелька надзьмула шарик, трэба... перасыпаць соду з шарика у бутельку. Так, Кася. Вось так. Неверагодна! Здорово! Так, гэты вопыт вельмі просты і цікавы. Таму, дзяўчынкі і хлопчыкі, вы яго дома з татам ці матулі можаце паўтарыць. А дзе ты про гэты опыт прочитала? Я яго ў інтэрнэце ўбачыла. У інтэрнэце? Так, у інтэрнэце можна не толькі гульні адшукаць і гуляць іх, але і цікавую і карысную інфармацыю. І класных вопытаў там мноства. Галоўнае, рабіць іх пад наглядам дарослых. Дзякуй, дзякуй, Настя. Цяпер я ведаю, чым сёння займуся. А я ведаю, чым мы займемся зараз жа. Чым? Яшчэ адным вопытам. Не, вопытаў на сёння хопіць. Мультфільм зараз будзем глядзець. Ура! Вось і надышоў час развітвацца. Жадаем усім выдатнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку У нашым добраранку! До сустрэчы!